Припинок. Завод «Газоаппарат». Наступний припинок – центральний ринок. Наступний припинок – центральний ринок. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Центральний ринок. Наступний припинок – Міцкевича. Наступний припинок – Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Припинок. Міцкевича. Наступний припинок – театр. Наступний припинок – театр. Осторожно, двери зачиняються. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Театр. Наступны прыпынак – музей выратаваных каштоўнасцей. Наступны прыпынак – музей выратаваных каштоўнасцей. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Музей выратаваных каштоўнасцей. Наступны прыпынак – інтурыст. Наступны прыпынак – інтурыст. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Інтурыст. Наступны прыпынак – ЦУМ. Наступны прыпынак – ЦУМ. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажиры, будьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Припинок. ЦУМ. Наступны прыпынак – праспект Машэрава. Наступны прыпынак – праспект Машэрава. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Праспект Машэрава. Наступны прыпынак – МОПРА. Наступны прыпынак – МОПРА. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. МОПРА. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Наступны прыпынак – Беларусбанк. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Припинок. Беларусбанк. Наступны прыпынак – Янкі-Купалы. Наступны прыпынак – Янкі-Купалы. Осторожно, двери зачиняются. Припинок. Янкі-Купалы. Наступны прыпынак – Кіеўская. Наступны прыпынак – Кіеўская. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пассажиры, будьте узаемна ветлівымі.
При виході з автобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Кіївская. Наступны прыпынак – шасейная. Наступны прыпынак – шасейная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Шасейная. Наступны прыпынак – Гагарына. Наступны прыпынак – Гагарына. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Гагарына. Наступны прыпынак – Сярэдняя школа нумар 32. наступны прыпынак – Сярэдняя школа нумар 32. асцярожна, дзверы зачыняецца. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Сярэдняя школа нумар 32. Наступны прыпынак – электратэхнічны завод. Наступны прыпынак – электратэхнічны завод. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Электратэхнічны завод. Наступны прыпынак – Машэнскага. Наступны прыпынак – Машэнскага. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Машэнскага. Наступны прыпынак – Белтранскансалт. наступны прыпынак – Белтранскансалт. асцярожна, дзверы зачыняецца. Паважаныя пасажыры, будзьце узаемна ветлівымі. Пры выхадзе з аўтобуса дапамажыце інвалідам, пажылым людзям, жанчынам і дзецям. Припинок. Белтранскансалт. Наступны прыпынак – аўтааматараў. наступны прыпынак – Аўтааматараў. асцярожна, дзверы зачыняецца. Припинок. Аўтааматараў. Наступны прыпынак Магазин вам рад. – наступны прыпынак Магазин вам рад. асцярожна, дзверы зачыняецца. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Магазин вам рад. Канцавы прыпынак.